Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І працягнем мы гэта абмеркаванне з чалавекам, які першы раз у студыі Еўрарадыё. Але ёсць у мяне такія падазрэнні і, можна сказаць, пророцтва, што не апошні раз. У нас лідар спісу «Ваш голас», гісторык, культурны антраполаг, выкладчык Андрей Колас. Ваш спіс гэта азначае, што чалавек ідзе на выбары ў каардынацыйную раду. Добрый день, спадар Андрей. Добрый день, спадар Зміцер. І давайте адразу, навошта вам гэта трэба? Ой, я чакаў гэтае пытанне. Ну, навошта? Я скажу так, што шмат прычын, шмат матываў, але галоўны я хачу змяніць стаўленне нашых такіх умоўных органаў, так, у выгнанні да дыаспары. Вось моя асноўная мэта — гэта павярнуць тварам наш офіс Светланы Ціхановскай, АПК і каардынацыйную раду да людзей. Давайте вось з гэтага месца і падрабязней. Выбачайце, я буду вас, можа, дзесьці перарываць, перабіваць. Ну, чалавек там настроіўся на думку, там зараз думае, зараз вот я, а тут ускакивае Лукашук і перабівае. Але то бок вы лічыце, што на сённяшні момант што офіс, што кабінет, што каардынацыйная рада, там што якія іншыя яшчэ структуры, яны не к народу не перадам, а задам павернутыя? Яны нічым не павернутыя, яны па-за народам, яны існуюць таксама, як у нас у Беларусі існавала дзяржава, то есть дзяржава была займалася сваімі справамі, беларусы нешта там рабілі до 2020 года свае справы. Тое самае мы скапіравалі і дыаспаральна. У нас ёсць некія органы, яны нібыта нас прадстаўляюць, а беларуская дыаспора, прынамсі тут у Польшы, жыве у сваім некім свеце, так, і сувязь паміж органамі нам вельмі малая. Ну і якім... Ну, добра, давайте тады працягвайце сваю думку. Што вы хочаце, з якой мэтай? Я хачу з якой мэтай? Звычайная мэта. Ну, першае, павярнуць тварам да беларусаў вот гэтыя структуры. Што далей? Ну, заставіць іх працаваць на беларусаў. Якім чынам? Па-першае, трэба іх зрабіць сваімі. Зразумейце, то есть сваімі гэта значыць, калі мы іх будзем, яны будуць ад нас залежаць. Таму што незалежную структуру немагчыма заставіць працаваць на сябе, толькі залежную. А якім чынам, як вы думаеце, Зміцер, можна заставіць некую структуру залежаць ад сябе? Ну, калі ты прыходзіш за заробкам да пэўнага вот там суб'екта, выбраць і фінансаваць. Так. Калі ты выбіраеш і фінансуеш некую структуру, то яна ад цябе залежа і залежыць. І такім чынам зразумела, што можна яе некім чынам павярнуць да сябе. Вось я гэта хачу зрабіць, таму што асноўным пунктам, першым пунктам маёй праграмы з'яўляецца самафінансаванне нашых структур. Прынамсі, я вось прапаную першае, што зрабіць, калі я траплю ў каардынацыйную раду, гэта перайсці на самафінансаванне каардынацыйнай рады. Якім чынам? Я разумею, што народ у нас скептычна ставіцца да гэтага, таму звычайным чынам я прапаную самім дэпутатам, самім сябе фінансаваць. Моя фракцыя, калі яна утворыцца, мой рух, калі ён займе там некаторыя пасады, так, альбо там, мы будзем самі сябе фінансаваць. Не будзем браць грошай ад грантаў ад грантадаўцаў, так скажам. І гэта, скажем так, я хачу на сваім уласным прыкладзе паказаць людзям, што добра, калі беларусы будуць яшчэ і скідвацца, я прыму гэтыя грошы. Калі не, я сам буду сябе фінансаваць. Умоўна кажучы, так, 100 евро ў месяц, калі ласка. Тут у нас ва ўсёй дыаспары гэта дзень-два работы. Ну, вось я гатовы дзень-два сваёй працы пакласці на тое, каб фінансаваць каардынацыйную раду. Ну, давайте подлічым, Зміцер, просто подлічыць. Ну, 80 чалавек по 100 евро скінулись на месяц, колькі гэта? 8 тысяч, а на год 96. Мне падаецца, вось так вось 96 тысяч на год фінансавання. А паколькі кадэнцыя 2 гады, то гэта 200 тысяч. Я думаю, што можна з самім
умоўна кажучы так, самім сябе фінансаваць. І гэта ўжо будзе паказчык. Вось гэта мінімальнае, што можна зрабіць. Далей, я думаю, у мяне ёсць свае як бы наработкі, думкі, як далей прымусіць і іншыя некія нашы органы таксама працаваць на нас. Прымусіць, таму што казаць ім, што трэба рабіць, бо я бачу, што дыаспоры нічога не робіцца, і гэта я тут ужо 5-й год у Польшы, і я бачу, што можна было зрабіць лепей. То есть я не кажу, што ўвогуле там офіс і кабінет нічога не робяць. Робяць, так. Но гэта ўсё некая, мне падаецца, імітацыя. Я разумею, што нам такія грошы, якія выдаткоўваюцца, можна зрабіць больш. Вось і все. То есть, як бы... Ведаеце, спадар Андрэй, я вас зараз ваш план, як перавесці каардынацыйную раду на фінансаванне слухаў, і прыгадаў даўні такі анекдот про тое, як людзі хваліліся, як яны любяць сваю работу. І па выніку адзін кажа, што я плачу там свайму заводу за магчымасць хадзіць і працаваць на гэтым заводзе. У вас атрымліваецца, нарэшце мы анекдот у жыццё, вы думаеце, ажыццявіць? Я ажыццяўлю, я спадзяюся, што за мяне прагаласуюць людзі, я буду ажыццяўляць тое, што я задумаў, сваю задумку. Калі нехта не захоча ў каардынацыйнай радзе, у якую мы выбіраемся, плаціць, добра, будзем з імі размаўляць, я прыйду, будзем дыскутаваць, я прыйду да тых людзей, якія... Прагучала з пагрозай там, што... Я адразу скажу, я прыйду да тых людзей, хто выбраўся і сядзіць на грантах, і скажу, я плачу, давай разам, плаці са мной. Гэта проста, гэта не складана. Вось мы накалядуем такім чынам 96 000 евро на год і самі себе профінансуем на поездкі, на канферэнцыі, на там арганізацыю слуханняў. Таксама ж грошы павінны, аренда зала, студыі, гэта ўсё грошы павінны. Мы профінансуем без праблем, самі профінансуем. А калі беларусы пагадзяцца нам дапамагчы, менавіта беларусы, не гранты, а беларусы скінуцца на нейкі там фонд альбо менавіта на каардынацыйную раду, калі ласка, хай беларусы на гэта. Я разумею, што скептычна ўсе адносяцца, я разумею, што скепсіс вялікі, но я просто буду паказваць, што так можна. Да, як казаў адзін герой аднаго фільма, добрым словам і пісталетам вырашыць пытанне лягчэй, да? Ведаеце, я там з пісталетам не буду па Варшаве хадзіць, але ж, давайте так, адрасы мы спытаем, хто дзе жыве і як бы хто дзе працуе. Таму што, калі вы мяне запросіце, я магу паказаць наступным разам там свой піт, сваю дамову. Я хочу просто спытаць у тых людзей, хто пройдзе ў каардынацыйную раду, а пакажыце свой піт, а пакажыце сваю дамову. Што прапісана ў вас? То есть мне вельмі гэта цікавае пытанне, разумееце, тому што я на Беларусі працаваў 8 год менеджерам, дырэктарам турыстычнай фірмы, так? І я падхожу трошки вось па-менеджерскі, так, па-дакументальнаму, так? І заўсёды хочу спытаць, як бы у нас столькі людзей паўтваралі столькі арганізацый, всякія там трансатлантычныя крызісныя кіраванні і гэтак далей, і столькі людзей парабілі гэтай арганізацыі, а што напісана ў іх у дамове, то есть з кім яны заключаюць дамову і як яны працуюць. Вось такое простое пытанне, так? Таму што, як толькі мы ўбачым нейкі дакумент, мы сразу зразумеем, якія там абавязкі ў дакуменце прапісаны, так? Як чалавек, ад каго ён залежыць, хто плоціць яму. Дакументаў нідзе не знайсці. Я заходзіў там на сайт Светланы Тихановскай, там усё напісана лідарка Беларусі, все, ні аднаго дакумента няма. У сэнсе таго, што гэта за офіс? Як бы у кожнай арганізацыі ёсць устав. Разумееце мяне, так? А дзе ён? Як бы, у сэнсе таго, што там павінна быць некая дакументацыя. Заходзіш, все, нічога няма, нават заданаціць няма з міцера. Вы разумееце, да? Вось зайдзіце на сайт офіса Светланы Тихановскай і паспрабуйце заданаціць менавіта Светлане Тихановскай на офіс, на працу. На яе заробак, толькі што да мяне тут быў Франак, так? На заробак Франаку. Так, ён ж працуе неяк, так? Я захожу, нема. Вось я спецыяльна нават зняў на телефон, так? Запісаў відэа і захожу і думаю, вось заданаціць, дапамога, так?
помощь написано по-русски, там вкладочка. И заходишь, одна укладочка политзневоленным, другая укладочка, там написано легализация, паспорт Новой Беларуси. А где вкладочка, извините меня, офису Светланы Тихановской? Почему нету кнопочки, где ее можно содержать? Ну, пробачьте меня, уже тут трохи так на русскую мову перешел. Ну, где магчимость? А ведаеце, чому нема такой кнопочки? Чому? А я не веду, откажите вы мне. Чаму нема такой? Ну, немагчыма утрымаць свайго прэзідэнта. Я наш прэзідэнт. Там же написано прэзідэнт Беларусь. Так, слухайте, от чаму вы зараз не патрэніравались, вот сустрэўшыся на выхадзе з кабінета з Франыкам, вот з тым, перад тым, як вы будете заціскаць там будучых чальцоў координацыйнай рады, адразу там раз яго, дзе кнопка, колькі грошай атрымліваеш, і на відэо, і на кружочак записываете. На кружочак запишу абавязкова. Я спытаю, хіба што будуць дэбаты. Я думаю, што я у Франыка абавязкова спытаю, дзе магчымасць беларусам утрымліваць, ну, якая магчымасць, які алгарытм беларусаў утрымліваць сваю прэзідэнтку. Ну, які? Ну, я не дэбатаў не будзе, ён же на выбары не ідзе сам па сабе, але справаздача перад координацыйнай радай офіса можа быць на наступным год. Будзе на наступным годзе, я абавязкова спытаю. Ну, я вось менавіта для гэтага і хачу нашим гледачам сказаць, каб мяне падтрымалі, тому што я іду без вашай гледачы падтрымкі, я не змагу стаць дэпутатам і не змагу задаць вось такія пытанні. Таму можна далучацца по-рознаму да маёй ініцыятывы. Я думаю, зараз у свеце інтэрнэта можна знайсці мае кантакты, напісаць альбо ў каментах под гэтай перадачай, альбо там у маіх соцсетках. Я гатовы, зараз фарміруецца спіс, і мы ідзем у координацыйную раду. Буду удзячны розным відам дапамогі. Но тым не менш, я кажу, што да, вернемся до таго, што я просто не паспеў толькі што Франыку задать пытанне. Тут было літаральна там некалькі хвілін мы паразмаўлялі. Я абавязкова задам пытанне пра алгарытм спонсорства альбо утрымання офіса Светланы Тихановскай. Бо я, умоўна кажучы, хачу даведацца, а як гэта можна зрабіць, бо ён не прапісаны. Ну, то есть я не разумею. Ну, добра, вось я там прадам бабушкіну кватэру, і вось як мне гэтыя 30 000 просто ў кішэні даць Франыку альбо Светлане? Ну, што з імі зрабіць? То есть, а ведаеце, чаму няма? Чаму? А вось я не ведаю. Вось міцер Лукашук хай спытаецца наступным разам у сябе ў эфіры альбо у прадстаўнікоў офіса, альбо у прадстаўнікоў там... Вот любіце вы чужымі рукамі жар загрыбаць. Вот хай спытаецца. Вы як дэлегат, ці там пакуль што прэтэндэнт, там, кандыдат у дэлегаты, можете задаць гэтае пытанне? Я задам пытанне. Сёння на Белсаце было апублікавана маё інтэрв'ю, і там Франак ужо адказаў мне трошки там у гэтым інтэрв'ю. Ён адказаў мне, што у нас няма цэнтралізаванага бюджэту. Вось разумееце, няма цэнтралізаванага, ўсё неяк размыта. Вось я яшчэ одно хочу пытанне задаць. А чаму гэта так няма цэнтралізаванага? Наадварот, мне падаецца, што бюджэт нужно кансалідаваць для нейкіх дзеянняў таких, альбо, ну, я як дырэктар фірмы, які прапрацаваў з іностраннымі інвестыцыямі, ўжо з вялікімі, там, больш мільёнай было інвестыцый у маю фірму, так, я вам скажу, размытыя бюджэты, якія, як бы, нема цэнтралізаванага бюджэту, яны робяцца, ну, для некаторых рэчаў, а хай самі людзі думаюць, чаму няма цэнтралізаванага бюджэту. Гэта не мае словы. Паўтараюся, гэта словы Франака Вячорка у інтэрв'ю на Белсаце. Ён так і кажа, няма цэнтралізаванага бюджэту. Ну, няма, дык няма. Па мне падаецца дзіўным гэта. Мне падаецца дзіўным, што няма магчымасці не заданаціць на ўтрыманне офіса, няма і цэнтралізаванага бюджэту. Вось пра самафінансаванне, ну, я хачу пра самафінансаванне, но мне Франак кажа, у нас няма. Ну, ўсё так размыта. Для чаго размыта, незразумела, канкрэтыкі няма, тыя донары тое даюць, тыя донары сёе даюць. Так, вы куды ідзеце? У координацыйную раду ці в офіс? У координацыйную раду. Ну вот, нават Вожык Патрыёт піша, адчуванне, што КР4 не хоча займацца сваёй справай, а хоча займацца офісам. Да не буду займацца офісай. Добра, я ж уже адказаў. Пра фінансаванне, самафінансаванне. Буду займацца самафінансаваннем координацыйнай рады.
Вось першае, што я скажу, гэта у мяне ў праграме, якая будзе апублікавана, калі мы падамося спіскамі, у мяне ў праграме маёй будзе 99 дзён. Так? Не 100, а 99. Я вырашыў так. 99 прыгажэйшая лічба за 100, праўда ж. Я вырашыў адное. Я за гэтыя 99 дзён альбо зраблю такім чынам, што Координацыйная рада будзе працаваць на беларусаў, альбо распушу і ўсё. То есть не сам сойду вот так вот хлопну дзверы там чаго сыходзіць і хлопаць, калі яна не працуе, калі яна не працуе на беларусаў? Ну што, які ў ёй сэнс? Ну так чаго сядзець тады ў ёй? Увогуле распушчу, скажу ўсё. Увогуле гэта арганізацыя, трэба тады ствараць нешта іншае, таму што я не бачу, адзін нейкі законапраект там прынялі, а ўсё рэзалюцыі па Венесуэле, якім чынам рэзалюцыя па Венесуэле Координацыйнай рады тычыцца мяне, чалавека, які, умоўна кажучы, мы все тут умоўна, як нас называюць беглымі, так? І гэтыя беглыя людзі, мне не падабаецца гэты тэрмін, тым не менш, так? Якім чынам Координацыйная рада гэтай рэзалюцыі па Венесуэле мне дапамагае? У нас тут праблема ў дыаспары выше крышы. Я, шчыра кажучы, ўжо 1,5 гады не магу атрымаць легалізацыю тут у Польшы. Вы ведаеце, якія доўгія тэрміны разгляду, так, міжнароднай абароны. Чаму гэтым ніхто не займаецца? Я вам скажу так. Чаму ніхто? Латушка займаецца канкрэтна гэтым, уваходзіць у камісію пры МУЗ. Вось спытайце, чаму так атрымалася, што першы від на жыхарства я атрымаў гуманітарны за 2 месяцы, а наступны уже 1,5 года не магу атрымаць. Вось вы спытайце у яго, што, чаму на від на жыхарства па гуманітарным у беларусаў быў асобны трэк? Быў такі, ён спецыяльна створаны быў польскай дзяржавай, асобны трэк, вы разумееце, пра што я кажу. Зараз у нас всю кучу змешалі з іншымі, умоўна кажучы, народамі, так, і у нас праблемы беларусаў не вырашаюцца ў Польшы. У нас немагчыма кудысьці звярнуцца, умоўна кажучы, ведаеце, у нас самая папулярная, куды звяртаюцца беларусы. Я вот скажу, суполка беларусы ў Варшаве ў Фейсбуку. Туды 40 000, і туды ўсе пішуць. Не пішуць, дапамажыце нам там офіс. Не пішуць, дапамажыце Павел Латушка. А куды пішуць? Альбо ў партызанку. Дзякую вашым дзяўчынкам, не вашым, а дзяўчынкам, якія сюды прыходзяць, там Ганне Мацеевскай і іншым, так? Альбо ў партызанку пішуць, альбо ў чат беларусы Варшаве. Я хочу гэта змяніць. Я ж кажу, што... яшчэ пішуць у ЦБС, яшчэ пішуць у Free Беларусь цэнтр. Добра, я вам пра ЦБС асобна раскажу. Я калі прыехаў сюды ў Польшу і прыйшоў ЦБС, яны мне дапамаглі, я ўзяў кансультацыю, выкладаў мова на нова ў Варшаве, яны прадастаўлялі мне памяшканне. Дзякую вялікі. Гэта быў 21 год. У мінулым годзе летам мой знаёмы прыехаў сюды. Летам. Я кажу, я табе зараз пакажу, дзе ты атрымаеш дапамогу. Ведаеце, якая дапамога была? Ніякай. Ведаеце, чаму? Ведаю, таму што юрцэнтр спыніў сваю працу. Супер. А чаму спыніў? Таму што не было фінансавання. Нет, говорите, сидели на грантах. Так не трэба не было фінансавання. Гэта сидели на грантах. Гэта, вось вам і паказчык. Вам і паказчык, што... Паказчык таго, што калі яны звярнуліся, у тым ліку Вольга Дабравольская праз эфір Еўрарады да беларусаў, падтрымайце сваімі донатамі працу юрыдычнага цэнтра, донатаў ж асабліва і не прыйшло. Вось пра што я і кажу. Я пра гэта і кажу, што ў нас няма сувязі народа, умоўна, народа, які там, дыаспора, якая уехала, няма сувязі з цэнтрамі, якія нас прадстаўляюць. Светлана Ціхановская і офіс, і Координацыйная рада, і ўсе гэтыя ЦБС і розныя партызанкі. У нас сувязі няма такой. Мы, беларусы, мы можем, ведаеце, што мы можем? Мы можем скінуцца на некае одну справу, вось добрую, да, там дзецям палітвязняў добра накідалі там у шапку. Мы перайшлі, ведаеце, у фінансаванне маленькіх добрых справаў. Мы так фінансуем гэтыя маленькія добрыя справы. А калі рэгулярна фінансаваць, напрыклад, офіс з франакам, то все такія думаюць, ой, господи, як-то офіс можна фінансаваць з франакам, а куды тыя грошы? Ніхто не хоча даваць деньги. Честно, давайте поговорим. Беларусы хітрыя, яны галасуюць рублём. Вось голас рубля. Таму я іду ў Координацыйную раду. Не, беларусы яшчэ хітрэйшыя. Яны даюць перавагу бясплатна ўсё атрымліваць.
подпишитеся, задонатьте, падтрымайце СМІ, каб яны працавалі. Не, мы хочам бесплатно это ўсё. Так правильно. І прывыклі просто. І прывыклі бесплатно. У нас у Беларусі палова Беларусі дагэтуль яшчэ жыве ментальна там бесплатно, дзе кватэры даюць, не зарабляюць, не купляюць, а даюць. У нас там дзе жывуць, што нешта даюць. Всю дзяржава всю дае. Мы сюды пераехалі, таксама чакаем. Толькі зараз не дзяржава беларуская нам дае, нам, тым, хто выехаў. А зараз хто нам дае? Альбо Америка, альбо Еврозвяз. Так? Ну, что, я не правы? И мы так и сидим. Мы не дорослая нация, Змитер. Вы разумеете, мы не дорослая. Мы еще не доросли до того, как самофинансоваться. Хотя, ну, уж, як сам сказал Франак, у тым же самым интервью Белсаці, которое сегодня з раніцы вышло на сайте, и он там так само и сказал, что на утрыманне самого офиса, ну, не так много и грошей есть. И он сказал, что на международную там повесточку там идут гроши, а на утрыманне, ну, нема. Ну, я як бы хочется даведацца просто сколькі. Можа, мы скінемся, калі гэта там суммы сопоставимыя з тым, што мы, я маю на увазе беларусы, што мы, як беларусы, збіралі, ну, сотнямі тысяч. Вы ж самі ведаеце, да? Быў марафон, там больш за 600 тысяч сабралі, яшчэ на нешта там 300 тысяч сабралі. Дык можа, мы аб'явім марафон і збярэм там 800 альбо мільён за тыдзень, і будзе ў нас свая наш прэзідэнт, якому мы платим, как положено, понимаете? Давайте, гаспадар Андрей, вот как бы мне больше падабаецца как бы тэорыя малых спраў, як кажуць. Давайте пачнем з координацыйнай рады. Вот калі вы здолееце яе перавесці на самафінансаванне, можна тады да іншых прыйсці і сказаць: от глядзіце, мы справіліся, давайте і вас пераводзіць на гэтыя ж самыя рэйкі. Але у мяне да вас пытанне: вы не думаеце, что вось людзі, якія как бы думаюць, что я і так трачу свой час, я і так іду фактычна пад крыміналку, беручы удзел у выбарах, я яшчэ за гэта буду і выдаткоўваць свае грошы. Так тут мяне пытанне і так задаюць: навошта ты ідзеш, а тут яшчэ і плаці за гэта, то навошта гэта рабіць? Вы не думаеце, што у выніку застануцца, можа быць, вы і яшчэ пару чалавек? Ведаеце, што я скажу так, ну, я ад зваротнага пойду. А чаго ты ідзеш у координацыйную раду, калі ты не можаш заданаціць на самога сябе? Ты ідзеш туды гранты получаць? Ну так, я хочу спытаць у кожнага, хто туды ідзе. Ты ідзеш, каб там у некую камісію прысесці трошки на фінансавы поток? Ну што, не? А там ёсць потокі фінансавыя, координацыйныя. А што, прабачце, у нас Мельнікава грошыкі, адкуль яна доступ мела да гэтага? А что, это не финансовый поток? Вось у мяне пытанне да вас. Зміцер, ну вы задаеце мне пытанне: а ёсць там фінансавыя потокі? Дык і з гэтага потоку Мельнікава уже ну і ўсё, Мельнікава і ўсё, больш нікому не хапіла. Ой, я вас умоляю, ну, Зміцер, ну больш нікому не хапіла, правильно? Мне много пытанняў увогуле да дзейнасці, калі грошы выдзяляліся і калі іх скрала Анжеліка Мельнікава. А дзе справа крымінальная? Гэта же воровство, ну, по-русски, так? Ну, гэта же крымінальная. Дзе справа крымінальная? Я просто хочу... От кого? От координацыйнай рады ці от офиса? От кого? Нет, ну, от того, хто даваў. А хто-то ж грошы даваў, яны ж не матэрыялізавались, ну, быў перавод. Разумееце? Ну, я працаваў дырэктарам фірмы, ёсць банкаўскі рахунак, быў перавод. Хто пераводзіў? А чому маўчым? Все беларусы маўчаць. Ну, гэта не цікава. У нас все некія паглыбіліся ў гэту міжнародную повесточку, а самае простае пытанне не задаюць. Ну, самае простае пытанне. Вось вы кажаце, а што она не фінансавала? Фінансуецца, і яны хочуць, людзі, якія ідуць зараз у координацыйную раду, яны хочуць вось на гэтыя фінансавыя потокі прысесці трошки. Ну, трыя, якія варавала Мельнікава. Ну, яна ж зваравала все ж таки. Ну так, ну гэта злачынства. Я просто, вы мяне пытаеце, я вам адказваю, як яно ёсць. Я хочу спытацца, а чаму ніхто з апанентаў, ну, маіх, я думаю, што я вось уже размаўляў з многімі, і ніхто, все згодныя на гранты, все так, ну, так, патиху, так, ну, да, Андрей, ну, мы идем там, ну, там что-то обломится. Я иду, мне ничего не обломится. Я вам кажу. Я просто хочу, калі людзі могуць магчымасць прагаласаваць, я заяўляю афіцыйна, я буду сам данаціць на дзейнасць координацыйнай рады. 100 евро. І все, хто будзе ў маём блоке, ну, маём руху, таксама будуць по 100 евро штомесячна данаціць
на координаційную раду. А астатнія хай хочуць, я ў іх спытаю. Як толькі вось 17 траўня будзе выбары, я вось на працягу 2 тыдняў спытаю. Да кожнага прыйду, запишу гэты ролик і спытаю, ну што, будзем разам утрымліваць нашу арганізацыю, нашу беларускую, альбо не? Калі казаць пра спіс, ён ужо складзены, можете агучыць нейкія там імёны, там нейкія там... Давайте так, спіс зараз ён фармуецца, ён складзены, то есть ужо 10 чалавек, мы нават болей мы набралі, больш за 10 чалавек ёсць, але мы зараз у працэсе, у нас яшчэ ёсць 2 тыдні. Я хочу сказаць, каб людзі далучаліся, калі паглядзяць гэтую перадачу, хай далучаюцца, таму спіс можна складаць. Моя мэта набраць у спіс 41. Ну, вы разумееце, чаму, так? 41 чалавека. Вось. Пакуль што, канешне, 41 няма, але спісы складаюцца, всё справа ідзе, і насамрэч, я думаю, што мы выйдзем праз 2 тыдні, ну, даволі такі нармальны спіс людзей, а асобы, якія да мяне далучыліся, пра гэтыя асобы я так зраблю маленечкі анонс, тут жа у Еўрарадыё будзе ў пятніцу першая асоба, якая далучылася да мяне, так, яна ўжо будзе тут. Ну, добра, так, ну вот бачыце, іх хоча 41 асобу ў спісе і разлічвае на тое, што цалкам увесь спіс 41 асобай і патрапіць у коордынацыйную раду, якая складаецца з 80 чалавек, то бок хоча адразу, нават у Паўла Латушкі і Руху за свабоду не было такой вось большасці з дапамогай свайго спісу, толькі потым дамаўляючыся з іншымі фракцыямі яны там мелі большасць, а вы хочаце адразу вот так раз и коўдру на сябе? Не, я, конечно, там не летаю в облаках, и я реалист. Я разумею, что, ну, что я дакладна ведаю, что мы пройдем у коордынацыйную раду, але я не ведаю колькасць. Гэта ўсё залежыць ад наших выбаршчыкаў, гэта ўсё залежыць ад людзей, і я ўсіх беларусаў хочу заахвоціць, галасуйце, калі ласка, на выборах з 11 по 17, калі ласка, прыходзьце, выбірайце пра розных праектаў, розных палітычных сіл будзе дастаткова, каб выбраць. Вось, калі вам падабаюцца маі ідэі, калі ласка, далучайцеся да мяне у спіс, альбо просто дапамагайце, чым можаце, лайк, рэпост, калі ласка, таксама будзе дапамога. Я бы яшчэ змецер, калі... Я можна, вот просто мы, можа быць, закрыем гэтую тэму з самафінансаваннем і там трошку захопім іншага. Ведаеце, я вас, слухаючы гэтую вашу ідэю, дакладней нават прачытаўшы толькі вот як вы мне скінулі свой каротенькі праграму будучых вашага дзеянняў, адразу у мяне склалася такое дежавю. Я так думаю, штосьці вось 2 гады таму, рыхтуючыся там, робячы эфіры з прэтэндэнтамі у склад коордынацыйнай рады 3-го склікання, вот я чуў вельмі шмат вот ад пэўнай групы людзей пра гэта самафінансаванне. І потым згадаў, Прокоп'еў, ён жа ж вот і потым гэтую тэму вельмі так актыўна спрабаваў прасунуць і как бы, каб да яе прыслухаліся, і не толькі датычна коордынацыйнай рады, а і ўвогуле усіх дэмструктураў. Так у яго нічога не атрымалася, і у мяне как бы так 2 пытання атрымліваецца. Вы, дакладней, ваша ініцыятыва, ваш голас, вы, как бы это мягко сказать, не аватар, а працягваеце традыцыі. Я разумею, вы пытаетеся про тое, ці я там... Ці стаіць у вас за спиной тень Прокоп'ева? Не стаіць, я вам скажу так. Да, я удзельнічаў у выбарах мінулую коордынацыйную раду. У спісы Прокоп'ева Егорова я быў 32-гі, і зразумела, што я не прайшоў, але ж прыблізна паўгады таму назад ужо разышліся мои погляды з Прокоп'евым даволі таки рэзка. Ведаеце чаму? Ён там у Амерыцы сядзіць, ён там топіць за фінляндызацыю, вы ведаеце гэта, так? І я пытаў Вадзіма, што Вадзім, ну як бы я не таплю за фінляндызацыю, мне больш бліжэй праблемы беларусаў замежжа.
Я з Вадзімам кажу, ну як фінляндызацыя дапаможа нам, беларусам замежжа, нам, беларусам у Польшы, у Літве, у Грузіі, як яна дапаможа нам, гэта фінляндызацыя? Я спрачаўся з ім, я казаў там, Вадзім, ну якая фінляндызацыя, што ўвогуле, што, як мне дапамагчы? Ну, я прыйшоў да Вадзіма, кажу, ну, Вадзім, каб не быць балаболам ні табе, ні мне, як мне табе дапамагчы? Што мне на фінляндызацыю? Што мне зрабіць? Ну, вось вы задайце сабе пытанне, а што павінен зрабіць звычайны беларус, каб дапамагчы ідэі фінляндызацыі? Вот куды мне заданаціць? Як на той же самы офіс Светланы Тихановскай. Ну, куды мне заданаціць на фінляндызацыю? Ну, что мне, фінскі вывучыць? Или что, у Амерыку прыехаць Тихановскага дзяцей пагадаваць? Ну, як мне памагчы там, у Амерыцы, вось гэтаму прасоўванню Вадзіму там у Кангрэсе? Ну, як мне дапамагчы? Ён, ну, гэта, ну, Вадзім за мной не стаіць, таму што ён не займаецца маімі справамі. Вадзім такі чалавек, што ён, увогуле, ну, ён добры, ён такі ідэйны, ён такі, ён хоча ўсё зразумець, але, ведаеце, ён мне падобны на кавалерыста такога. Ён хоча адразу кавалерыйскім набегам такім, ну, ён же ж суворавец, так, былы. І ён хоча вось як ваенны кавалерыйскім набегам там взяць все, зруйнаваць і перамагчы. Ну, так не бывае. Вось я задаюся сабе пытанне, такое простае пытанне, а які крытэрый фінляндызацыі? Ну, вось які крытэрый будзе фінляндызацыі, калі фінляндызацыя прайдзе? Вось што будзе крытэрыем? Ну, вы разумееце мяне, то есть, ну, як бы, окей, добра, вось там вырашаецца лёс Беларусі, ідуць перамовы, там, Трамп, там, з Пуціным, там, все это. І што будзе крытэрыем? Вот як мы поймем, што ў Беларусі наступіла фінляндызацыя, як гэта зразумець? Ну, і добра, і другое пытанне у мяне да Вадзіма было, ведаеце, якое? Вадзім, а што, калі не? Ну, вось ідзе перамовы, так, вырашаецца лёс Беларусі, Ялцінская канферэнцыя, там все. І тут падходзіць Тихановскі і кажа Трамп на вушка такі, фінляндызацыю з Беларусі трэба зрабіць Фінляндыю. А Трамп кажа, не, мы как бы там вас памянялі там на Арменію. Ну і што, калі не? Ну, вось высілкі будуць выдадзеныя, а калі не, то што? Ну, вы разумееце сэнс. Ну, таму мне з Вадзімам не па пуці. Не, калі, канешне, вы зразумееце вось такую рамку, я хацеў яе задаць, просто рамку, разумееце, рамку нашай апазіцыі, канешне, калі в адным акопе Вадзім будзе адстрэльвацца ад Бармалеяў, я буду падносіць яму патроны. І Франак са Светай, калі будуць адстрэльвацца ад Бармалеяў, я прынесу патроны і папіць. Я буду дапамагаць, но я просто не зразумею, якім чынам гэта ўплывае на дыаспору Беларусі і у якой праблем выше крышы. Вось гэтага я не разумею. Вожык пытаецца, Колас не лічыць, што такі падыход, давайте заданацім у офіс і нам там усё зробіць, мягка кажучы, не матывуе людзей быць актыўнымі. Зразумееце, што ну не матывуе быць актыўнымі. Мы актыўныя вось у гэтых маленькіх добрых справах. Мы актыўныя, трэба заданаціць там зборнікі закрыць. Ну, у мяне такое ўражанне, што нават маленькія справы ўжо усе чакаюць, пакуль прыйдзе Тихановская, там Латушка, Франак, там ці яшчэ хто-небудзь і зробіць. Мовляў такое, так а што вы там, вот мы тут чакаем, а вы тут і рэжым не перамаглі, і маленькія справы не вырашылі, і з пашпартам Новай Беларусі аблажаліся. Господи, прости. Я скажу так. Ёсць адзіны просты крытэрый. Чаму беларусы чакаюць ад офіса, кабінета і іншых структур, чаму яны чакаюць, каб яны нешта зрабілі? Ведаеце чаму? Таму што офіс, кабінеты, структуры падпісваюцца іменем беларусаў. Яны падпісваюцца. Я лідарка Беларусі. Ну што, не? І што? Мы прадстаўнікі Беларусі. Ну, калі вы мной падпісваецеся, то рабіце нешта для мяне. Вы ж атрымліваеце на мяне гранты. Ну, пад маім. Альбо, я хочу сказать, ну, альбо Франак, ну, калі ласка, поедешь наступным разом у Вашингтон, Сиэтл, где ты там грошы бярэш, я не ведаю, я хочу сказать, я подписываюсь с всеми беларусамі, акрамя Коласа. Ну, вось так і напишите. Вось я прадстаўнік всіх беларусаў, акрамя Коласа і Лукашука. Все, ну, як бы так. Ну, і акрамя яшчэ там парочки людзей. Бо я не хочу, мной подписываются, бяруць грошы на мяне, ну, так зразумела, я і чакаю, такі сижу, думаю, чакаю, ну, давайте, калі вы взяли грошы под мяне беглага, ну, под наших палітзняволеных, так? Калі вы бярэце, ну так вы мне задаеце пытанне, чаму беларусы чакаюць. Ну так яны чакаюць, тому што написано прямо там, заходзіце на сайт, там прямо белым па чорнаму написано. Раз, два, три. Мы прадстаўляем беларусаў замежжа. Вось, ну, так і я адказаў на ваше пытанне.
Ну можа быць, але ведаеце, это по прынцыпу, что я чакаю, пакуль жэс прыйдзе і зробіць мне што-небудзь, а до гэтага часу я сам нічога не зраблю. Прапаную не чакаць. Прапаную не чакаць. Я іду ў каардынацыйную раду, не чакаю ні фінансавання ні ад кагосьці, не чакаю нічога, але я хачу прайсці ў каардынацыйную раду, заставіць яе звярнуцца да беларусаў і зрабіць 3 пункты, якія мы вось пра адзін казалі, самафінансаванне, яшчэ пра сабес, ну умоўны сабес, разумееце, што гэта такое, так, сацыяльнае забеспячэнне умоўнае, і за адукацыю. Таксама пункт нашай адукацыі, я сам выкладчык, я адпрацаваў 11 год у Ваўкавыскім каледжы і таксама ў іншых структурах адукацыйных, і таму у мяне баліць. Разумееце, у мяне баліць за тое, як мы асімілюемся, як мы хутка асімілюемся, ну, той же самой Польшы, Літве, Грузіі, і дзе там, куды мы яшчэ все паўцякалі з Беларусі. У мяне за гэта баліць, і вось гэта 3 пункт маёй праграмы, за які таксама хачу в эфіры сказаць, так, таму што, ну, у мяне ёсць дачка, яна ходзіць у польскую школу ўжо 5 год. Ну, яна лепей мовіць па-польску, чым па-расійскую, ж, так? І я не разумею, чаму гэтым не займаецца офіс і АПК. Ну што складана адкрыць інтэграцыйныя класы? Не трэба школу. Школа насамрэч складана, гэта фінансаванне, будынак, все. Інтэграцыйны клас. Там, дзе будзе мова, літаратура, гісторыя, геаграфія. Гэта можна зрабіць. Я для гэтага іду ў каардынацыйную раду, таксама для гэтага. Бо я выкладчык. Гэтага не робіцца. Умоўны чалавек там з офіса, ну чаму ён не робіць? Ну Франак не робіць добра, ну бо яму не баліць, разумееце, бо ў яго ну няма дзяцей. Ну, його ж нема дзяцей, я не ведаю, просто я, можа, зараз улажу на такой, ведаеце, там ужо асабістае, можа, у яго ёсць грошы, дзеці, кажу, грошы то ў яго ёсць, добра. Дзеці, ну, я не ведаю, у дзяцей не маю, яму не баліць, а ўсім нам, беларусам, баліць. Ну, вось баліць тое, што мы асімілюемся. У нас усе дзеці нашыя ходзяць, яны ўжо у Літве па-літоўску добра мовяць. Ну, размаўляюць, так? Ходзяць у Польшы, польскую, там, дзе яшчэ дыаспара па-ангельску і размаўляюць. І гэта патрэбна таксама рабіць адначасова, таму што мы растварімся. Не будзе нас, беларусаў, не будзе для каго ўвогуле гэтыя ўсе структуры. Ну, гэта ўсё ідзе, гэта працэс. Ён ідзе ў мяне на вачах. Ну, мне просто вельмі сумнеўна, што каардынацыйная рада нейкім чынам можа там дапамагчы адчыніць гэты клас. Гэта павінна рабіцца на ўзроўні, ну, как бы дыаспары мясцовай ці суполкі дана горада, вот канкрэтнага, умоўна, дзе жывуць беларусы. Зміцер, прабачце, што перабіваю. А мы спрабавалі. Вот у вас пытаются, а вы спрабавалі адкрыць такі клас за 5 гадоў, выкладчык? Я прапрацаваў у беларускай школе ў Варшаве 2 гады. 2 гады прапрацаваў. Ведаеце, ёсць такая беларуская школа ў Варшаве. Я прапрацаваў там 2 гады. Я бачу вялікі попыт на беларускую адукацыю. Туды записывалася, калі я не памыляюся, некалькі год таму записывалася болей за 500 чалавек. За 500. У Варшаве пражывае па дадзеным варшаўскага муніцыпалітэта пражывае 50 000 беларусаў. З іх 18 000 дзяцей. 18 000 у Варшаве дзяцей. Нема ні аднаго беларускага класа інтэграванага. Зразумееце, я патлумачу, калі вам цікава, я патлумачу, як гэта працуе. У нас ёсць офіс Светланы Ціхановскай, у якой ёсць там камісія па адукацыі. Чым яна займаецца, бегае і ўсіх спытаецца: давайте універсітэт, давайте універсітэт, давайте універсітэт. Зміцер, які універсітэт? Давайте хоць садок откроем са школай. Вы не кажыце, Зміцер, які універсітэт, вы кажаце: Павел Церашковіч, які універсітэт? Ой, з Павлом Церашковічем, гэта мой выкладчык. О, так да выкладчыка не хочаце звяртацца? Я звяртаюся, калі ласка, Павел Церашковіч, ну што ж вы там, чаму у нас у грамадстве не ўздымаецца тэма школы? Чаму не ўздымаецца тэма сярэднеспецыяльнай навучальнай установы? Зміцер, ну вы зразумееце, адчыніць сярэднеспецыяльную навучальную установу значна прасцей, чым універсітэт. Універсітэт, чтобы адчыніць у Польшы, гэта трэба праз сейм, яны павінны ўсе прагаласаваць у сейме і гэтак далей. І насамрэч эліты баяцца адчыняць універсітэты іншых народаў, таму што гэта мы будзем рыхтаваць эліту, ну, мы будзем рыхтаваць студэнтаў для другого народу. Яны баяцца. Ну, давайте адчынім колледж, ліцэй, тэхнікум, сярэднеспецыяльную, дзе я прапрацаваў. Давайте адкрыем. Ведаеце, што патрэбна, каб адкрыць каледж? Грошы.
грошы і дазвол міністэрства адукацыі, не сейма, не сената, не там нейкага гэта значна прасцей. Но мне вось пытанне да ўсёй нашай беларускай дыаспары, да ўсіх людзей, якія там вакол адукацыі, вось яны там круцяцца. А чаму не ўздымаецца гэтае пытанне, не ўздымаецца пытанне некага іншай адукацыі, акрамя універсітэцкай? Ну, не пабудуеце вы ніколі універсітэт. У нас один раз пабудавалі, гэта ЕГУ, у які я сканчваў. Один раз пабудавалі. Ну, так што трэба рабіць? Не гадамі сядзець і ездзіць па канферэнцыях. Едьце к Михайлову, у яго атрымалася. Спытайце, як гэта зрабіць. Ніхто не робіць. Ну, все імітацыі, разумееце? Зміцер, я нават не ведаю, я бачу, што гэта імітацыя, но школы можна падкрываць, гэта не складаныя інтэграцыйныя класы. Ну, глядзіце, я вам так скажу, сканчваючы гэтую тэму, я скажу так, калісьці даўным-даўно, 20 год таму, я працаваў у Мінску ў 132-й школе, выкладчыкам англійскай мовы. І як прыхожу, і да мяне кажуць, сёння пайдзеш у клас І. Я прыхожу, а класс И, гэта И с кропкой, это еврейский класс в 132-й школе. Я говорю, ну, ё-моё, як-то у детей евреев, ну, у евреев у Мінску атрымалася зрабіць інтэграцыйны клас. Калі ласка, зайдите, 132-я школа города Мінска, Масюковшина, там ёсць. Ну, у іх атрымалася, ну, у нас атрымаецца гэта не складаны інтэграцыйны клас. Ну, скіну, я ўпэўнены, вось на школу скінуцца беларусы. Я гэта ўпэўнены. На адукацыю сваю скінуцца, на садок. Давайте адкрыем садок. Ну, як уже садок будзе пагражаць нацыянальнай безопасности, там, бяспекі там, ну, краін, ну, ніяк. Ну, дзеці з дзяцінства будуць адчуваць мову родную. Вось гэта сапраўды вельмі патрэбныя рэчы, што садок свой нацыянальны беларускамоўны, што класы інтэграцыйныя, а то, безумоўна, і школа, а то можа быць і нават універсітэт. Хай сабе пакуль не ў Беларусі беларускамоўны універсітэт, а за межамі, але калі Колас здолее гэта зрабіць толькі дзеля аднаго гэтага, трэба падтрымаць яго на шляху ў каардынацыйную раду, але і спытацца потым праз 99 дзён, дзе школы, класы, самафінансаванне і ўсё астатняе, пра што ён зараз нам усім так добра распавядаў. Але не апошні раз сустракаемся, на сёння развітваемся. Дзякуй вялікі. Лідар спісу «Ваш голас», які ідзе на выбары ў каардынацыйную раду 4-го склікання, Андрэй Колас. Да сустрэчы. Да сустрэчы, дзякую вам за тое, што запрасілі. Буду рады яшчэ раз убачыцца. Жыве Беларусь. Жыве вечна.